Вясна 1996 году у найноўшую гісторыю Беларусі ўвайшла як гарачая менская вясна. З сакавіка да чэрвеня адбыўся шэраг масавых акцыяў апазіцыі, якія суправаджаліся жорсткімі сутычкамі дэманстрантаў з міліцыяй. Людзі пратэставалі супраць аўтарытарнага кіравання краіны Александром Лукашэнкам, невыканання ім сваіх эканамічных абяцанняў, згортвання працэсаў беларусізацыі, супраць курсу на стварэнне адзінай з Расіяй дзяржавы. Той вясною адбыліся першыя ў найноўшай гісторыі палітычныя ператрусы і затрыманні, з'явіліся першыя палітзняволеныя. Пралілася першая кроў на звычайна спакойных вуліцах беларускай сталіцы. Год пачынаўся трывожна. Александр Лукашенко выказаўся за адмену Канстытуцыйнага суду, маўляў, ён перашкаджае працаваць прэзідэнту. Насуперак прынятага 15 сакавіка 1994 году асноўнага закону краіны, у якім Беларусь была абвешчанай унітарнай, дэмакратычнай, сацыяльнай, прававой дзяржавай, Лукашэнкава ўлада пачала падрыхтоўку да падпісання інтэграцыйнага пагаднення з Расіяй. Станавілася відавочнай пагроза змены Канстытуцыі, у якой бы пашыраліся паўнамоцтвы прэзідэнта і тэрмін ягонага знаходжання на пасадзе. Забягаючы наперад, скажу, што так і сталася праз паўгода пасля яшчэ аднаго рэферэндуму. Таму 15 сакавіка 1996 году у абарону Канстытуцыі і выйшла на мітынгі дэмакратычная грамадскасць у розных гарадах краіны. Галоўным лёзунгам, як мне помніцца, быў лёзунг «Сёння топчуць Канстытуцыйны суд, заўтра зальюць Беларусь крывёю». Асноўны мітынг адбыўся, натуральна, у Менску. З яго і пачалася менская вясна 1996. Вось тут, на плошчы Барыскай камуны, ля будынку Вялікага тэатра оперы і балету. Сведкам гэтай і наступных падзеяў быў фотамастак Георгій Ліхтаровіч. Ягоная камера зафіксавала для нас, для будучых пакаленняў, для гісторыі ўвогуле тыя драматычныя падзеі. Менавіта на тым самым месцы, дзе і пачыналася вясна 1996 года, мы сустракаемся з Георгіем. Вітаю вас, Георгій. Вітаю. Георгій, што найбольш вам запомнілася вось у той дзень 15 сакавіка 96 года? Што убачыла ваша вока і вока вашай камеры? Вы ведаеце, тут можна, напэўна, пачаць трошачкі раней, бо вясной ужо 96-го стала зразумела, што атрымалася з дзяржавай з нашай. Ужо быў парваны наш бел-чырвона-белы сцяг, ужо зменены герб, ужо двухмоўе ў краіне. І шчырыя і сумленныя людзі, яны не маглі проста так на гэта глядзець. Таму выходзілі вось на нейкія ўжо пратэсты і мітынгі. Мне помняцца тыя часы, што не толькі вось ярыя апазіцыянеры выходзілі, а нават людзі, якія былі далёкія ад палітыкі. А гэты мітынг у абароны Канстытуцыі, безумоўна, бо вось тая Канстытуцыя, якая была прынятая пад ціскам нашай апазіцыі, яна здзіўляла, што яна прынятая гэтым камуністычным Верховным Саветам. Бо калі там непоўных 30 чалавек фактычна прымусілі 300 чалавек скласці сваю зброю камуністычную, ну гэта быў проста цуд, на мой погляд. Ваше вока фотографа, яно было удзельнікам падзеі, ці ўсё ж вы крыху здымалі збоку, назіралі за падзеі? Тут і тое. Яны спрачаліся паміж сабой два чалавекі, беларус і фотограф. Фотограф, безумоўна, павінен збоку назіраць, каб бачыць усю панараму. А сэрца беларуса, яно было разам з гэтымі людзьмі, з бел-чырвона-белымі сцягамі і з нашымі людзьмі, на якіх мы арыентаваліся. Затым было традыцыйнае святкаванне Дня волі. У той год яно адбылося не 25 сакавіка, а ў нядзелю 24. Ад плошчы Незалежнасці па праспекце Францішка Скарыны і да зноў жа Вялікага тэатру оперы і балету адбылося масавае несанкцыянаванае шэсце. Я яго вельмі добра памятаю, бо браў у ім удзел, і дзень той быў вельмі халодны,
і тым не меней нас сабралася каля 30 тысяч чалавек. Было і радасна, і страшна, бо праходзілі гэтым разам, а мо нават і ўпершыню скрозь кардоны міліцыі і воінаў спецназу. Мы скандавалі «Жыве Беларусь», «Незалежнасць», а на прапанову дэпутата Вярхоўнага Савету 12-го склікання аднаго з рабочых лідараў Сергея Антончыка збіралі грошы Лукашэнку на квіток да Масквы. На мітынгу выступалі Васіль Быкаў, Зянон Пазняк, Геннадзь Карпенка, Станіслав Богданкевич, Сергей Антончык і іншыя. Падзеі таго дня я прашу аднавіць тагачасна намесніка старшыні Беларускага народнага фронту Вінцука Вячорку. Вінцук, вітаю цябе. Як рыхтавалі, як усё пачыналася, як дайшлі сюды? 24 сакавіка было не першай акцыяй у цэлай чарадзе незалежніцкіх так званых інтэграцыйных акцыяў таго году. Першая спроба была 15 сакавіка, дзень так званай канстытуцыі, і гэтая акцыя паказала, што ёсць патэнцыял. 24 была нядзеля, прымеркаваная, ясна, гэтая акцыя была да Дня незалежнасці, і заяўка, пададзеная аргкамітэтам на чале з Васілём Быкавым, была прысвечаная менавіта ўшанаванню Дня незалежнасці. Але ўсе выдатна разумелі, што перад намі новы выклік, жахлівы выклік, новая небяспека нашай незалежнасці, і гэта была акцыя пратэсту. Мы падымемся, калі вось тыя людзі, якія не маюць беларускіх каранёў, будуць імкнуцца знішчыць Беларусь, знішчыць беларусаў. Мы прыйшлі сюды, і вось па дарозе адбыліся першыя хапуны. Напрыклад, з нейкай прычыны, ці ён улёткі раздаваў, ці што, схапілі Віталя Рымашэўскага, таго самага Віталя Рымашэўскага, які тады быў у маладым фронце, а потым памяняў некалькі палітычных арганізацыяў, так гэта той самы Віталь. І ведучы мітынг, а я быў вядоўцам мітынгу, як звычайна, я звярнуўся да міліцыянта, які паводле нашых звестак камандаваў забеспячэннем парадку. Это быў Мікалай Дрозд, падпалкоўнік Дрозд. І я кажу: падпалкоўнік Дрозд, калі вы не вызваліце Віталя Рымашэўскага, народ вымушаны будзе з'явіцца ў Раус і пацікавіцца ягоным лёсам непасрэдна. Выдатна памятаю акурат гэты момант, і сам разам з вамі там скандаваў гэты лозунг. Вось я гэта казаў, а мне гэта потым абярнулася тым, што праз некаторы час, відаць, прагледзеўшы ўсе стужкі, улады вырашылі мяне пачапіць на кручок крымінальнай справы і супраць мяне ўзбудзілі крымінальную справу за аказанне ціску на супрацоўніка міліцыі дзеля перашкоды выканання ім ягоных службовых абавязкаў. І 2 гады я вісеў на гэтай крымінальнай справе, быў невыязны. Да гонару самога падпалкоўніка Дразда, ён быў прыстойным чалавекам яшчэ ранейшае міліцэйскае пакалення, і сам як бы пальцам не паварухнуў для таго, каб супраць мяне сведчыць. Карацей, справа здохла, але 2 гады я вот так 24 сакавіка, што называецца, забыцца. Мэр Менску Ярмошын таксама, наколькі я памятаю, дайшоў разам з дэманстрантамі аж сюды. Я думаю, што і ён ішоў, і цэлая куча людзей, можа быць, менш прыкметных за яго. І думаю, што на іх усіх гэта зрабіла вельмі моцнае ўражанне. І уладныя аналітыкі зразумелі, што трэба ўжываць брутальную сілу, што грамадская энергія канцэнтруецца. Тут адбыўся магутны мітынг, колькі нас было на агул, можа 20, можа 30 тысяч, не ведаю. Прынялі рэзалюцыю, якую, здаецца, я звычайна і зачытваў, прычым рэзалюцыя была толькі на чвэрць святочная. Яна гаварыла пра злачынныя пляны, знішчэння незалежнасці Беларусі, фактычнай інкарпарацыі яе ў так званую саюзную дзяржаву, але мы разумелі, што гэта ўсё азначае. І яшчэ, наколькі я памятаю, вельмі важная была рэзалюцыя даць патрабаванне да кіраўніцтва дзяржтэлекампаніі даць жывы эфір. Мы добра памяталі нашыя поспехі яшчэ ў савецкі час, калі жывы этэр быў дадзены фронтаўцам, там былі Зянон Пазняк, Алексей Марачкін, і я тады апынуліся ў студыі, унесеныя ў студыю народнай хвалі. І мы вырашылі ў гэтым годзе паўтарыць справу. І тысячы людзей на заклік вядоўцы рушылі на вуліцу Камуністычная да будынку Белдзяржтэлерадыёкампаніі.
уся гэтая магутная хваля і па вуліцы, і па набярэжнай перайшла, фактычна хвілін за 10 сюды. Мы, безумоўна, спадзяваліся паўтарыць той памятны вычын канца 80-х, калі мы на народнай хвалі патрапілі ў тэлестудыю і ў жывы этэр. Але ўлада, безумоўна, лукашэнкаўская ўлада зрабіла высновы з памылак улады камуністычнай, і таму нас тут ужо чакаў шэраг міліцыянтаў у бліскучых шаломах, у якіх ахрысцілі касманаўтамі пасля, і мы не маглі такім чынам нават патрапіць на гэтую пляцоўку. Не ўсе людзі, якія ўдзельнічалі ў мітынгу каля опернага, перайшлі сюды. Напэўна, тут было некалькі тысячаў, а там было, можа, пару дзесяткаў, 2-3 дзесяткі тысячаў. І таму мы прынялі рашэнне на гэты раз адступіцца, пагатоў, што пачаліся збіцці, пачаўся хапун, мы не маглі гэтага адразу адсачыць. Яшчэ не было досведу, яшчэ не было праваабарончых арганізацыяў, толькі на гэтай хвалі яны ўзніклі праваабарончыя арганізацыі «Вясна 96». Але бачачы, што бракуе сілы, што ўлада прыняла рашэнне, відаць, менавіта цягам гэтага дня было прынята рашэнне перайсці да брутальных захадаў. Бо пакуль мы ішлі па праспекце Скарыны, яны паспелі тут сшыхтавацца. Яны паспелі сшыхтавацца раз, і яны паспелі выдаць загад тым, хто сшыхтаваўся, асабліва народ не шкадаваць. І таму пазняк даў каманду разыходзіцца да наступнага разу. Мы пайшлі ў бок праспекту, і, ў прынцыпе, там ужо прасілі людзей у розныя бакі разыходзіцца. Але, на жаль, частка людзей, якія абсалютна мірна пайшлі па праспекце, іх брутальна пабілі насупраць будынку КГБ. І это самы змрочны акцэнт таго дня, які, думаю, на той момант толькі змабілізаваў людзей на наступныя акцыі пратэсту. Дык чаго, Венцук, дамагліся нацыянальна-дэмакратычныя сілы сваімі выступамі ў сакавіку-красавіку 1996 году? Вельмі правільнае слова «дамагліся», таму што патрабавалася моц. І тое, што выйшлі, я не ведаю, 20-30 тысяч 24 сакавіка, потым яшчэ, можа, десятак тысяч другога красавіка, а потым 1060 26 красавіка, гэта прымусіла ўлады саступіць, прынамсі тактычна і на словах. Дарэчы, акцыя другога красавіка была больш брутальная за ушанаванне Дня незалежнасці. Тады ўжо ўлады ад пачатку не цырымоніліся, быў і хапун, былі жорсткія збіцці, асабліва ў раёне расейскай амбасады. Давялося праявіць крэатыўнасць і хадзіць абсалютна непрадказальнымі для ўлады маршрутамі па менскіх вуліцах. Але, напэўна, мы засведчылі, што ёсць у беларускага народу адвага, ёсць пэўная адчайнасць, у добрым сэнсе гэтага слова, бараніць свае каштоўнасці. І важная рэч. У весну 96-го году на менскія вуліцы выходзілі маладыя, адукаваныя людзі, адукаваных прафесіяў, якія выходзілі не за каўбасу, яны выходзілі за найвышэйшую каштоўнасць, за незалежную, свабодную Беларусь. Дэманстрантам у Менску ў сакавіку пачатку красавіка 1996 году удалося ў істотнай ступені затармазіць саюзныя пагадненні з Расіяй, прымусіць беларускія ўлады скарэктаваць інтэграцыйныя дакументы ў напрамку захавання знешніх прыкметаў суверэнітэту Беларусі. Таксама звярнуць увагу міжнароднай супольнасці на небяспеку аншлюсу. Быў выйграны час, была перахопленая ініцыятыва, але супрацьстаянне нацыянальна-дэмакратычных сілаў і рэжыму Александра Лукашэнкі нарастала.